Добрый дзень, маё імя Віталь, я кіраўнік мовы на далоні. Атрымоўваецца, адразу стае пытанне, што такое мова на далоні, але мне падаецца, што гэта пытанне няправільнае, таму што трэба пытацца, хто такія мова на далоні. Але хто такія мова на далоні, пакуль адказаць я вам не магу, таму што мы толькі пачынаем свой шлях. Так, мы хацім стварыць гурток людзей, якія паважаюць беларускую мову, беларускую культуру. І у выніку я спадзяюся, што будзе вялікая супольнасць, якую будзе аб'ядноўваць агульная любоў да беларускай мовы і да беларускай культуры. Сёння ў нас адбываецца мерапрыемства «Музыка беларускую». Трошкі названне такое цікавае, трошкі незвычайнае. Менавіта гэта мы хацім прывабляць увагу людзей. Гэтае мерапрыемства ладзіцца з мэтаю таго, каб распавесці пра беларускую музыку, яе асаблівасці, і зладзім невялічкі майстар-клас для таго, каб правесці невялічкую практычную рэкрэацыю. Мы ладзім сённяшняе мерапрыемства з мэтай таго, каб распавесці пра асаблівасці беларускай музыкі і зладзіць невялічкую практыку, то бок стварыць свой музычны інструмент. Таму, калі вам будзе гэта цікава, то, канешне же, далучайцеся да нас. Мы рады ўсім. Всё.